Святочны канцэрт, прысвечаны самаму цёпламу і сонечнаму дню ў годзе 8 сакавіка, прайшоў у мінулы чацвер у раённым доме культуры. У гэты дзень у адрас прыгожай паловы чалавецтва гучалі самыя лепшыя словы пажаданняў і віншаванняў. Пабывала на канцэрце і наша здымачная група. Адкрыў святочнае мерапрыемства словамі віншаванняў старшыня Шклоўскага райвыканкама Васіль Віцюноў. Васіль Владимирович падкрэсліў асаблівую ролю жанчыны ў жыцці кожнага чалавека, а таксама павіншаваў усіх шклаўчанак з гэтым цудоўным вясеннім святам. Спасибо вам за то, что вы согреваете мир своей добротой, умеете понять и простить, поддержать трудную минуту. Каждая из вас достойна любви и восхищения. Мы ценим ваш труд и делаем все возможное, чтобы максимально помочь вам. В нашей стране действует система социальной поддержки семьи, материнства и детства, включающая в себя льготы молодым семьям, социальную адресную помощь, бесплатное школьное питание и многое другое. Милые женщины, спасибо вам за вашу доброту и терпение, за умение сделать наш мир светлым и радостным. Желаю вам крепкого здоровья, успеха в работе, хорошего настроения. Пусть начало весны принесет вам радость и удачу, надежду на лучшее, мир и покой в вашей семье. Пусть женское очарование никогда не покидает вас. Будьте любимы и счастливы. С праздником 8 марта. Василь Владимирович уручыў падзякі Шклоўскага райвыканкама, кветкі і памятныя падарункі лепшым працаўніцам раёна. Словы віншаванняў і найлепшых пажаданняў у адрас прыгожай паловы чалавецтва прагучалі ў гэты дзень і аднамесніка старшыні райвыканкама Сергея Артамонова. Женщина – мать, женщина – сестра, женщина – супруга, которые хранят. Самое ценное и главное, что у нас есть – это наши семьи. Мира вам, добра, благополучия, здоровья и любви, счастья и удачи. И пускай у вас весеннее настроение будет не только в эти праздничные дни, но и всю жизнь. С праздником! Сергей Владимирович уручыў жанчынам шматлікія граматы і памятныя падарункі раённага аб'яднання прафсаюзаў, раённага камітэта прафсаюза работнікаў аграпрамысловага комплексу, раённай прафсаюзнай арганізацыі работнікаў адукацыі і навукі і многія іншыя. 8 марта – это праздник любви, тепла, хорошего, конечно же, настроения и подарков от наших мужчин. В первую очередь это праздник весны, красоты, День женщин. Женщина всегда красивая и непредсказуема. Вот такой это и праздник. Свои канцэртныя нумары дарылі прадстаўніцам прыгожай паловы чалавецтва навучэнцы, педагогі і юныя выхаванцы спецшколы-інтэрната для дзяцей з парушэннямі зроку, дзіцячай школы мастацтваў, удзельнікі народнага хору ветэранаў працы «Мелодыя», салісты раённага дома культуры, а таксама вакальны ансамбль раённага аддзела па надзвычайных сітуацыях.